І, можа быць, яшчэ раз, чтобы, як вы выходзіце з двара. Трошкі вярніцеся назад. Я працую ў дзяржаўнай установе. Мая асноўная задача — гэта ну, куратарства або праца з сельскімі клубнымі установамі. Мы накіроўваем іх, чым яны будуць займацца. Здравствуйте, здравствуйте. Заходите, пожалуйста. Ну, тут все новейшее. А як колеры вы выбіраеце? Якімі ніткамі Ну, вы так шываеце? уже ж глядишь, да и глядишь, на який колер надо. Моя мама вышивала, а тогда уже я начала, и уже я с 9 годов начала вышивать. Ну вот подушечка. Па стане культуры, я думаю, што унікальны кожны рэгіён Беларусі. Наша культура засталася рэгіянальнай. Яна не сфармавалася ў агульную беларускую цалкам. А даследаваць яе можна поўнасцю, ну, напэўна, немагчыма, але больш-менш можна толькі тады, калі жыць у гэтай культуры. І вот каму, як не мне, хто ў гэтым народзе нарадзіўся, на гэтай мясціне, каму не ведаць свае традыцыі? Да і цікава мне гэта. І гэта тое, што магу рабіць я. І я не думаю, што на маім месцы іншы хтосьці не рабіў бы тое самае. І гэта ж вот лавы, это ж з хат тоже. Бабуля Сцепаніда, яна з дзяцінства вучыла Ірыну пячы хлеб. Гэта тое, што Ірына валодае з дзяцінства. Просто знайшлі хату, у якую можна было б, ну, пустая, ўжо ніхто ў ёй не жыве, эту, фактычна нам яе падаравалі, гэту хату. Вот, і, дзе была печ, і гэту традыцыю перанеслі у гэтае месца. І, на жаль, кожны дзень мы там хлеб не пячом, ну, пакуль што і няма сродкаў, да і няма патрэбы. Але вось на такія запатрабаванні, на святы, на нейкія нагоды. Цяпер прысмакаў хапае, але вот вясковы сапраўдны хлеб — гэта ўжо вось такая асаблівасць. Тым болей, што гэта абстаўлена так прыгожа, цікава. Зараз мы уже хлеб сажаем. Напрыклад, для того, каб гатаваць ежу традыцыйна, трэба маць печ. Зараз сталі вельмі многа цікавіцца ежай беларусаў, а да гэтага не пыталіся. А гэта звычайная рэч на вёсцы сёння, і ў гэтым можна знайсці. Што б не рабілі. Ось так. Дзеці! Частуйцеся хлебам! Падыходзьце сюды. З ткацтвам у камуне та ж гісторыя. Ткачыха Ірына Яскевіч, дырэктар клуба, яе маці была вельмі выдатнай ткачыхай, але вельмі рана памёрла, Ірына была сіратою Яскевіч. І, выйшаўшы замуж, пачаўшы працаваць у клубе, яна задалася таксама цэлью: вот калі маці магла, чаму ж я не магу? Яна аб'яднала вакол сябе некалькі жанчын, якія таксама жадалі гэтым займацца. Нам было 9 гадоў, калі мы прыйшлі першы раз. Четвертого класса. І А уже пачыналі 10 мы класс. з таго, што маталі ніткі на цэўку. З гэтага мы пачыналі, а цяпер сядзім і чом большие ручнікі. Гэта намітка. Традыцыйны жаночы галаўны убор. Ёсць многа спосабаў завівання. Адзін з іх, наша вёска Кузьмічы. Мы спрабуем аднавіць народны строй, які быў сапраўдны, да? І ў тым і намітка. Вот то, што бачылі вы на дзяўчатах нашых, это тоже намітка, але завіта другім спосабам. Што датычыцца абрадаў, то першапачаткова мы проста іх даследавалі. Шукалі любыя звесткі ў літаратуры пра наш раён, у розных музеях, у сховішчах, ад людзей записывалі ўсё, што магчыма. І спачатку вывучылі песні, потым выйшлі на вуліцу. Першы год, можна сказаць, што з нас нават смяяліся, таму што гэта было непрывычна. Гэта абрад, які існаваў толькі ў памяці людзей, які ўжо жывым, бабулі, якія нам расказвалі, яго бачылі, але самі бабулі былі удзельніцамі на ўзроўні дзяцей. Правяду русалку да бору, а сама вярнуся дадому. Ой, по озеру, да й по сеему, ой, люли, люли, Хтосьці апантаны тэатрам, хтосьці апантаны рокам. Мая апантанасць, напэўна, праявілася вот у гэтай любові да фальклору, да традыцыі. Маю задачу бачу тое, каб яго зафіксаваць, каб наступнае пакаленне ведала, што гэта было і воно традыцыйна. А ўсю традыцыю не вернеш назад, не адменіш электрычнасць, не адменім мы сродкі камунікацыі сучасныя, яны патрэбны. Дадим очень вкусный обед. И по 100 грамм даже. Ну, что ты улыбаешься? Надо. Надо все вкусненькое. А ў чым печы будзеце? У гэтай місцы? У этой миске. Печы не згарыць міска? Никогда. Где Павловна? Ну идите, садитесь. Идите туды садитесь. Любая з бабуль, апантанныя спявачкі, вельмі цудоўныя спявачкі, а ім не трэба нікуды. Ні на сцэну, ні ў кніжкі. Яны ведаюць песні, ведаюць традыцыю, жывуць традыцыяй і не стараюцца яе кудысьці прыпаднесці. Мы ж стараемся іх так вывесці, паказаць на людзі, а не кожны з іх згажаецца на гэта. Это яшчэ вялікая праца здамовіцца, каб бабулі выйшлі і праспявалі гэта дзесьці. Зеленое жито зелено, зеленое жито зелено. Каб былі такія дні у беларусаў, каб яны маглі апрануць свае кашулі, выйти на вуліцу на нейкае свята і з нейкай традыцыяй, каб гэта не кожны дзень, а толькі у нейкія асаблівыя дні адчуваць сябе традыцыйным беларусам, а ў астатнія часы заставацца сучасным еўрапейскім чалавекам. У краіне я лічу, што проста адсутнічае такі інстытут, як мецэнацтва. Ніхто не можа выдзеліць сродкі, напрыклад, на білеты фальклорнаму калектыву, каб ён мог паехаць на фестываль, да хоць бы ў Маскву, не гаворачы ўжо там пра Варшаву ці пра Вільню, пра другія. Ніхто не можа даць сродкі на адраджэнне традыцыйнага касцюма. Тое, чаго не хапае мне, не хапае, а тое, што могуць зрабіць маладыя, знайсці сродкі на дэманстрацыю дасягненняў нашай традыцыі і на падтрыманне традыцыі. Ой, Сережка, думаю, кто то ко мне приехал, ну то Сережка ехал, заехал. Знаешь, як я тыя разы спявала, Ну, так конечно, я подводила. ведаю. А Что ж уже? Рэдка сталі спяваць, значыць. Ніколі. Ну, вот і голас Ты прападае. знаеш, Сяргей, я ніколі на вуліцу не выходжу. Каб на мяне пазіралі, як на чучало, там, ака што старая. Не слухайце нікога, вы яшчэ красавица. Вам не то спяваць надо, вам надо спяваць і танцаваць яшчэ. Самае галоўнае, што трэба вот людзям, якія жывуць у традыцыі, фальклорным калектывам, патрэбна, чтобы была запатрабаванасць у іхняй дзейнасці. Калі да іх прыязджаюць, калі іх слухаюць, калі іх некуды запрашаюць, такім чынам яны яшчэ адчуваюць сваю патрэбнасць і жывуць. Як вы кажаце, на якія свае? Женихи? Жаніхі? Два. Бо я ж без їх нікуди. О, гляньте, якая вы. Ой-ой-ой, з киями. З жаніхамі. Што перш за ўсё трэба раіць любіць тое, што ты робіш. Неважна што. Галоўнае — любіць тое, што ты робіш. Вот калі будзе да гэтага любоў, тады ўсё атрымліваецца проста і лёгка.